Привитание, поважанные глядачи. Здравствуйте, уважаемые зрители. Уявіце сабе, у пачатку красавіка мінулага году я разам са сваімі жывёламі урачыста з'явіўся у вёсцы. І з'явіўся не проста так, а з думкай аб стварэнні менавіта тут утульнага месца дзеля жыцця. І нават сягоння гэтыя імкненні нікуды не дзеліся. Змяніліся толькі тэрміны дасягнення маіх мэтаў. Ну, вы і самі разумееце, што нельга рабіць усё і адразу. Ну, нельга. К якой справе не падысці, усюды неабходны две рэчы. Гэта грошы і час. Але іх заўсёды не хапае. А яшчэ да ўсяго трэба падыходзіць з розумам. Я уважліва чытаю вашы каментары. Таму, пакуль не падышоў час працы на зямлі, у мяне цягнецца бясконцая будоўля, чарговы радок з якой вы ўбачыце. Адразу хочу папярэдзіць, што я разумею гледачоў, якім некалі глядзець доўгія відэа. Ну, дзе я старанна і марудна забіваю цвік. Зараз працаваць трэба спрытна і па магчымасці прыгожа. Таму я паспрабую вось так папрацаваць, а вы паспрабуйце паглядзець, ну ці паслухаць і выказаць свае думкі у каментарах. Як звычайна, матэрыялы шукаю сам у сябе. І вось гэтыя слупы я таксама нідзе не купляў. У папярэднім відэа вы самі бачылі, як я іх здабываў. У выніку гэтых дзеянняў павінна атрымацца яшчэ адна загародка. У маёй казы Машуні чакаецца прыбытак. Але увесь працэс пабудовы жытла козам ідзе цалкам па наяўнасці матэрыялу. І таму вельмі марудна. А мясцовыя гледачы пільна сочаць за працай. Яны, канешне, не размаўляюць па-людскі, але я адчуваю, як яны як быццам паказваюць. А вось там ты не дарабіў. Уважлівай трэба быць. Ну, год якасці ж на двары. Ну, ты б яшчэ ў тэлефон зазірнуў. Я ўсё бачу. Працуй, працуй. Вось гэту вагонку дараваў мне мой старэйшы сын, які вырашыў, што яна яму зусім не патрэбна. А нам з коскамі даспадобы. Увогуле, маім жывёлам жывецца разам найбольш утульней, чым прадстаўнікам чалавечага роду. Усё ідзе у справу.
На ваше магчымае пытанне адразу адкажу, што такім чынам спрабую змагацца з пацукамі. Яны абавязкова знойдуць гэта месца. Знойдуць і будуць рабіць тут свае гнёзды. А так шкло яны не крануць, і сетка не дазволіць прагрызаць хады. Ну, ва ўсялякім разе трэба спрабаваць. Ну, трэба. Ну вось такім чынам гэтае памяшканне паціху, патрохі пераўтвараецца ў інтэрнат дзеля маіх жывёл. Канешне, шмат чаго яшчэ неабходна давесці да розуму. Не ва ўсіх загонах ёсць дверцы. Іх пака няма з чаго рабіць. Трэба развесці святло. Ну, па-чалавечы развесці. А дзеля гэтага адшукаць добрага электрыка. Прадугледзець вентыляцыю. Але ў наступны момант праца тут будзе прыпынена, бо ёсць іншыя тэрміновыя справы, якія таксама трэба рабіць. А перад тым, як развітацца, прапаную вам паглядзець на першапачатковую картынку. Гэта хлеву. Гэта відэа выпадкова захавалася ў маём тэлефоне. Да пабачэння, паважаныя гледачы. До наступных встреч. До свидания, уважаемые зрители.